Ісусу Хрысту. Дарагія сябры, праз хвіліну распачынаем. Звяртаюся да тых, хто нас аглядае анлайн. Калі ласка, давайце праверым, наколькі добры гук, ці не тармазіць вобраз. Праверка гуку. Праверка гуку. Ісус збережа за собою і окликав дорогу, каб люди чули слов Божих правду. Ісусе, кличеш ти за собою, сьогодні ім'я моє тихо промовив, я покинув свой на березе човен і з тобою распочну новый лов. Золота, сребра не маю, але руки до праці готові, і маю серце, що хоче правди. Ісусе, кличеш ти за собою, сьогодні ім'я моє тихо промовив, я покинув свой на березе човен і з тобою распочну новый лов. Ти моїх рук потребуєш, кропіль поту і широка серця, незломной веры моей отваги. Ісусе, кличеш ти за собою, сьогодні ім'я моє тихо промовив, я покинув свой на березе човен і з тобою распочну новый лов. Мы поплывем с тобой разом, ловить сердце у моря крови, твоєю сетью життя і правди. Ісусе, кличеш ти за собою, сьогодні ім'я моє тихо промовив, я покинув свой на березе човен і з тобою Дай духа любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. Дай духа любові, любові, увайдзі ў жыццё маё. І буду я хваліць усім сэрцам Цябе, і буду я хваліць усім розумам Цябе, і буду я хваліць душою Цябе, о Госпадзе мой. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой звышынняў і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым паводзяць яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належны ўлады і войска, і ўвесь беларускі народ, за стойкасць веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных, і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага суму, гневу і недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю, і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая, Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая, Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы. яе. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая, Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую ўсячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць і дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая, Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаем, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. У валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя Міласцівыя, чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць Валадарства Нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць, устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Светлую вестку аб уваскрасенні і аб адмене прадзедаўскага суджэння, ад анёлаў пачуўшы, Гасподнія вучаніцы апосталам з радасцю сказалі: «Смерць пераможаная, Гасподзь Бог уваскрос, даруючы свету багацце свайго змілавання». Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Спас Избавитель мой, як Бог вызваліў зямлёю народжаных ад путаў і, разбурыўшы пякельныя вароты, як Уладар уваскрос з магілы на трэці дзень, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не пагардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы, адгукніся на просьбы, Багародзіца, надзейная заступніца тых, што шануюць Цябе. Бо Ты, святы Божа наш, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма ўважныя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен, якое багацце твораў Тваіх, Госпадзе, Ты ўсё мудра стварыў. Якое багацце твораў Тваіх, Госпадзе, Ты ўсё мудра стварыў. Благаславі, душа мая, Госпада, Госпадзе Божа мой, Ты вялікі на ўздзеў. Якое багацце твораў Тваіх, Госпадзе, Ты ўсё мудра стварыў. Якое багацце твораў Тваіх, Госпадзе, Ты ўсё мудра стварыў. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Слухайма ўважліва. Браты, у сваім сэрцы я жадаю для іх збаўлення і аб гэтым малюся да Бога, бо сведчу пра іх, што яны маюць Божую руплівасць, але не паводле пазнання, не разумеючы Божай справядлівасці і шукаючы уласнай справядлівасці, яны не падпарадкаваліся справядлівасці Божай. Вяршыняй жа закону ёсць Хрыстос дзеля апраўдання кожнага, хто верыць. Майсей піша аб справядлівасці, якая з закону, што чалавек, выканаўшы яго, будзе праз яго жыць. А справядлівасць з веры так кажа: не кажы ў сэрцы сваім, хто узыдзе на неба, каб Хрыста прывесці, або хто сыдзе ў адхлань, каб Хрыста ўзняць з мёртвых. Але што кажа: блізка да цябе слова, на вуснах тваіх і ў сэрцы тваім. Гэта значыць слова веры, якое прапаведуем. Таму, калі ты вуснамі сваімі будзеш вызнаваць, што Ісус ёсць Гасподзь, і ў сэрцы сваім верыць, што Бог уваскрасіў Яго, будзеш збаўлены. Бо сэрцам вераць для апраўдання, а вуснамі вызнаюць для збаўлення. Алілуя. Алілуя, Алілуя. Падрыхтуйся і ідзі ўперад пераможна, дзеля праўды, набожнасці і справядлівасці. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ты палюбіў справядлівасць і ўзненавідзеў беззаконне. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час прыплыў Ісус на другі бераг, у краіну Гадарынскую. Сустрэлі яго, выйшаўшы з магільных пячор, двое апанаваных дэманамі, вельмі лютыя, так што ніхто не мог праходзіць дарогаю тою. І вось яны закрычалі: Што табе да нас, Ісусе, Сыне Божы? Прыйшоў ты сюды дачасна мучыць нас. А зводдаль ад іх пасвіўся вялікі статак свіней. І дэманы прасілі яго, кажучы: «Калі выганіш нас, то дазволь нам увайсці ў статак свіней». І ён сказаў ім: «Ідзіце». І выйшлі яны, і пайшлі ў статак свіней. І вось кінуўся ўвесь статак свіней з кручы ў мора, і загінуў у вадзе. А пастухі паўцякалі, і, прыйшоўшы ў горад, расказалі пра тое, што здарылася з апанаванымі дэманамі. І вось увесь горад выйшаў насустрач Ісусу, і, убачыўшы яго, прасілі, каб ён адышоў ад межаў іх. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Дарагія браты, сёстры, сябры. Перад тым, як перайсці да пачутага фрагменту Евангелля, хачу звярнуць вашу увагу на кантэкст. А кантэкстам з'яўляюцца для нас 8 і 9 раздзелы Евангелля паводле Мацвея. І ў гэтых раздзелах евангеліст Ян, прабачце, і ў гэтых раздзелах евангеліст Мацвей апісвае цуды нашага Госпада. І большасць з гэтых цудаў — гэта аздараўленне людзей. Але ёсць таксама тут два учынкі Ісуса, якія звяртаюць на нас асаблівую увагу. Першы момант — гэта калі Ісус уціхамірыў вятры і мора. Вось такі ён цуд зрабіў. А другі цуд, які адразу ідзе за ім, гэта якраз тое, што мы толькі што пачулі, фрагмент выгнання дэманаў з двух апантаных. І гэтыя два цуды, яны асаблівыя тым, што Ісус паказвае сябе ўладаром над звышнатуральнымі моцамі. Вядома, вятры і мора — гэта прыродныя, можна сказаць, натуральныя моцы, мы ведаем гэта. Але для габрэяў вада з'яўляецца такой стыхіяй, у якой жывуць дэманы. І Господ, супакойваючы вятры і мора, паказвае сваю ўладу над імі. Аднак яшчэ больш яскрава выражаецца улада над звышнатуральнымі моцамі нашага Господа у тым, як ён выганяе дэманаў з двух апантаных. Гэта і маніфестацыя, і дэманстрацыя яго моцы. І вельмі знакава, што дэманы, яны пазнаюць Ісуса. Яны пазнаюць Ісуса і не проста пазнаюць, але прызнаюць у ім Божага Сына. Нагадаю, што звяртаюцца яны да яго такімі словамі: «Што табе да нас, Ісусе, Сыне Божы? Ці ты прыйшоў сюды дачасна мучыць нас? Што табе да нас?» Гэта такі гебраізм, гэта такое словазлучэнне, якое выражае радыкальнае нежаданне ўзаемаадносінаў, радыкальнае нежаданне камунікацыі. І па-беларуску мы кажам: «Якая твая справа?» Гэта значыць, што адчапіся ад мяне. Ось. І тое ж прыкладна выражаюць гэтыя словы. Аднак дэманы, яны не маюць выйсця, яны не могуць збегчы, яны мусяць прадстаяць перад Ісусам Хрыстом, бо ён тут галоўны, ён мае ўладу. І другая частка іх словаў: «Ці ты прыйшоў сюды дачасна мучыць нас?» І гэтыя словы паказваюць свядомасць іх. Свядомасць, што Господ гэта той, хто будзе судзіць іх на апошнім судзе. І яны, дэманы, разумеючы, што не пазбегнуць выгнання з людзей, якімі яны завалодалі, просяць паслаць іх у статак свіней. Аднак дэманы не могуць прадбачыць таго, што адбываецца далей, што статак кідаецца ў мора і гіне ў вадзе. І такім чынам провід Божы няўхільна вядзе дэманаў на суд. І тое, што дэманы, тое, што бесы уцякаюць ад Ісуса, гэта цалкам зразумела. Але мяне трошкі бянтэжыць, што і пастухі робяць тое ж самае. Пастухі уцякаюць у горад, каб паведаміць гараджанам пра ўсё. Так як гаворыць евангеліст Мацвей. Пра ўсё — гэта значыць пра вялікую трагедыю, што адбылася са свіннямі. Ну і, вядома, напрыканцы яны дадаюць, як пра гэта ўзгадвае таксама евангеліст Мацвей, і пра тых, што былі апанаваны дэманамі. І вось такі парадак інфармацыі, які яны прынеслі, ясна паказваюць нам важнасць у іх разуменні навінаў, у разуменні гадарэнскіх пастухоў. Сенсацыяй не было тое, што Ісус выгнаў дэманаў з двух апанаваных, але сенсацыяй было тое, што загінуў статак свіней. І гэта матэрыяльная страта засланіла ім вочы розуму. Яны, убачыўшы яго, гэта значыць Ісуса, прасілі, каб ён адышоў ад іх межаў. Ну, мы, як беларусы, якія любім есці сала, можам часткова зразумець гэтых гараджанаў і пастухоў гадарынскіх, але тым не менш іх просьба да Ісуса — гэта ўжо такі перабор. Давайте задумаемся, якія практычныя высновы мы можам зрабіць, разважаючы сённяшні фрагмент Евангелія. Па-першае, будзе апошні суд, і дэманы, зло, д'ябал непазбежна будуць асуджаны. І гэта перасцярога. Перасцярога, канешне, для ўсіх нас, але асабліва перасцярога для тых, якія сёння чыняць няпраўду у грамадскім і палітычным жыцці. Навярніцеся, пакайцеся, бо суд непазбежна будзе. Нельга казаць, што белае — гэта чорнае, а чорнае — гэта белае. Дарагія сябры, па-другое, другую выснову, якую я хацеў бы зрабіць, гэта тое, што нам нельга быць як гадарынскія жыхары, як жыхары гадарынскай краіны. Маю на ўвазе, што мы вельмі часта глядзім на матэрыяльны бок справы, на матэрыяльны бок жыцця і не заўважаем, што побач з намі, можна сказаць, у нашым жыцці Бог чыніць цуды. І вось каб пабачыць гэтыя цуды, давайте будем пазбаўляцца эгоізма і эгацэнтрызму. Давайте будем шукаць не толькі свайго добра, але добра таксама і іншых людзей. Амін. Амін. Скажем все разом, от всей души, от всей думки наши, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцом наших, молимся Тебе, почуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся. Паводле Тваёй вялікай міласэрнасці молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за святога айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея і ўсіх у Хрысце братоў нашых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад належнай улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы і ўвесь беларускі народ за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сясцёр нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы, і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Усемагутны вечны Божа, глянь ласкава на змучанае чалавецтва, якое шукае ў Цябе паратунку. Стрымай пашырэнне страшных хвароб і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца дарам Тваёй ласкі, молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Усе верныя яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў, сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мы ж дому тайны спосаб. Мы ж дому тайны спосаб прадстаўляем, прадстаўляем Херувімам. Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюднага, уладыку нашага архімандрыта Сергія, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належны улады, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю і страхам Божым уваходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты, добры, жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзеля цели мудрасці будзьма уважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў укрыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную апостальскую царкву. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў. Чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне міру прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа, хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашыя. Мы ўзнялі. Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Ты прывёў нас з нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў, не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас адарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табою стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылы шматвокія, якія, узняўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Госпад сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны ўладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы і ўсесвяты Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы і ўсесвяты Ты і вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы і споўніўшы весь провід дзеля нас, у ношу, якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, усячыстыя, бязвінныя рукі і, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і разламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта цела маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Пейце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што дзеля нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правай руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Твае ад Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойнаю сапраўды называць шчасліваю Цябе, Багародзіцу, вечна благаслаўлёную і беззаганную, Маці Бога нашага. Найперш успомні, Госпадзе, святога Айца нашага, сусветнага біскупа Францішка Папу Рымскага і дастойнага архіпастыра Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, захавай для святых Тваіх Цэркваў супакой, цэласць, добрай славе, здароўе і даўгалецце, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і хваліць Тваё бажэственнае велічнае імя, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых, яшчэ супакой Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя бажэственныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы, нябесны духоўны ахвярнік, як адмысловую духмянасць духоўную, паслаў нам узамен сваю боскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цела нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добрае і карыснае для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Каб далейшы цяг жыцця нашага ў супакоі і пакаянні правесці, у Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладару з поўным даверам і без асуджэння смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага, і Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі ўладарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства і сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх перад целам і крывёю, але перад Табою, усемагутным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары ўсім пороўну, раздай кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, паветры, аздараві хворых і лекару душ і целаў. Ласкаю, міласэрнасцю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты і Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, які сядзіш з Айцом на вышынях, і тут з намі нябачна прабываеш, глянь з Твайго святога жылля і з пасаду славы ўладарства Твайго, І прыйдзі асвяціць нас, і будзь ласкавы даць нам, пакутнай Тваёй рукою, Тваё ўсячыстае Цела і пачэсную Кроў праз нас усім людзям. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым і грэшным, і змілуйся нада мною. Будзьма ўважныя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Госпад, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амін. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веруем, Госпадзе, і вызнаём, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але для аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, пакланяемся нераздзельнай Тройцы, бо яна нас збавіла. Благаслаўлёны Бог наш. На ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас. Святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддайма. Табе, Госпадзе. Бо Ты ёсць асвячэнне наша, Табе славу аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, і асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой, захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго. Ты іх услаў Тваю боскую сілу, не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы сыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе, благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласку Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Златавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святога Афанасія Афонскага, святых слаўных і родных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірылы, біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога Айцоў Якіма і Ганны і ўсіх святых, хай змілуецца над намі, збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбец. Амін. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Дарагія браты і сёстры, сябры, дзякую за ваш удзел. Дзякую вам, шаноўныя сябры, якія нас аглядаюць анлайн. Заахвочваю вас падпісвацца на наш канал, на мой канал, таксама распаўсюджваць. Розныя ёсць відэа на ім, можна іх распаўсюджваць, і нават трэба ў розных сацыяльных сетках. Заахвочу вас, прашу вас, для мяне гэта важна. Зараз яшчэ раз хачу вам пажадаць добрай нядзелі, благаславёнай нядзелі, добрага настрою. І мы разам заспяваем «Магутны Божа», малітвы падзякі. Магутны. і магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выслаўляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, Віфлеем у кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваёй святасці. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтыя страшныя жыватворчыя сілы для добрай исцеления души и тела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання ўсялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага ўладара і дабрачынца, і, закончыўшы гэта жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых і пануе вечная радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне і невыказная радасць тых, што любяць Цябе, Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пяе славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы, і які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыбягаем з тушлівым сэрцам і з слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласці і спакой нашай краіны. Выбаў ад гэтых горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы ў правай веры і надзеі ўваскрасення ўжо спачылі, супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы, заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і ўсесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь.